Лічу, што найперш трэба навучыцца роднай мове, а далей ўжо калі ты будзеш валодаць мовай суседзяў бліжэйшых, то гэта табе дапаможа неяк у жыцці. Все ведаюць, што такое вучэнне алімпійскага рэзерву, тады на той момант збіралі людзей больш таленавітых з усёй рэспублікі, і яны вучыліся ў рэспубліканскай вучэльні алімпійскага рэзерву. Таксама, як і шматлікія іншыя, я прайшоў прагляд і трапіў туды. Кажуць, што калі хочаш стаць трэнерам, трэба забіць у сабе футбаліста. Не ведаю, яшчэ, пэўна, не забіў, бо яшчэ хочацца атрымоўваць гэтае пачуцце, гэтае задавальненне ад самой гульні. Самае галоўнае – гэта псіхалогія. У брамніка павінна быць вельмі устойлівая, такая, каб у складаны момант ты ўсё ж такі выстаяў. Гэта было паступова, паўплывала навучанне ў БДУ на гістфаку, потым знаёмствы. Дарэчы, мой кум былы спявак, вакаліст ансамблю «Песняры», вось таксама знаёмства з ім паўплывала. Пляжны футбол таксама, паездкі, знаёмствы, размовы з людзьмі, якія жывуць за мяжой. Трасянка у маёй бабулі была больш беларуска-польская, і вельмі шмат часу я бавіў разам з бабуляй, і магчыма, немагчыма, пэўна, паўплывала. Шмат хто з нашых людзей, яны жывуць гісторыяй, і культура зусім іншая, не наша. Таму, пачынаючы, я для сябе выбраў крок, не хачу ўсіх мяняць, пагалоўна пачну з сваіх дзяцей. Вось і ўсё. Намаганні бацькоў, якія выхоўваюць дзяцей, яны павінны быць падмацаваны дзяржавай. Вось, калі паразважаць наконт таго, куды там аддаць дзіця у садок, у школу далей, гэта такое вельмі складанае пытанне, бо яго не заўважаюць напрост людзі, якія не цікавяцца беларускай мовай. Напрыклад, мне было цяжка, таму што прапанавалі адзін садок далёка ад хаты, і складанасці неверагодныя былі вазіць туды, таму мы ўсё ж такі з жонкай параіліся, і я паездзіў, яшчэ пашукаў, знайшоў у адным садку адзіную выхавацельку, якая размаўляе менавіта па-беларуску. І ўсё ж такі мы спыніліся, што лепей бліжэй, але з беларускай ўсё ж такі мова. Можа, ён не цалкам беларускамоўны садок, але хаця б чалавек, ад якога яны будуць чуць беларускую мову. Ходзім на мульцікі, чытаем казкі, вершы, прымаўкі усялякія. Весялімся разам, бавім час. Спадзяюся, нешта з гэтага атрымаецца. Выбар школы, ніводнага універсітэта няма ў ВНУ на беларускай мове. Зараз спрабуюць адчыніць прыватны. Спадзяемся, што атрымаецца. Будзем сачыць за гэтымі падзеямі, бо ўсё ж такі уладковаць дзяцей далей трэба менавіта па-беларуску. Калі кожны з нас будзе размаўляць па-беларуску, скажам так, і несці нашу культуру ў свет, то у нас будзе большы гонар за кожнага з нас. Хтосьці яго спявае, а хтосьці яго не выконвае падчас, але мне, калі я спрабаваў яго выконваць, неяк не ўзбуджала мяне. То я потым цікавіўся некаторымі вершамі, якія былі гімны дагэтуль, і ведаеце, шмат чаго мне спадабалася. Я таксама ўсё пералічваць не буду, але я спыніўся на вершы Максіма Богдановича. Мяне яна проста сама песня і сам верш яны кранаюць. У Еўропе, напэўна, у васьмёрку мы кожны год мы трапляем туды. У вялікім футболе ёсць на трэніроўках такое практыкаванне, як акварыум. Ён усім падабаецца, такі фармат, і вось гэта прыблізна нешта такое у параўнанні з вялікім футболам, нешта такое падобнае. Гэта дынаміка, ты заўсёды у дзеяннях пастаянна нешта адбываецца, заўсёды ты
рухаешься, не может быть, как ты спыніўся. Вельмі станоўча, вельмі мне гэта все падабаецца. Вы просто, не ведаю, малайцы. Я уже казаў, што, на мой погляд, там нейкія статыстыкі прыводзяцца, але гэта ўсё так, больш павярхоўна, а менавіта ў Торпеда не только назва, не толькі там бренд, скажем так, а ўсё ўнутры самой каманды вядзецца па-беларуску, і я лічу, што Торпеда гэта самы беларускі клуб у вышэйшай лізе нашага чэмпіянату. Я папрацаваў і ў Крумкачах, і ў Торпеда, скажу, што насамрэч па-беларуску там толькі назва, але трэба аддаць належнае, што заўзятараў яны займелі вельмі шмат, і свядомых беларусаў, якія на дадзены момант вельмі шкадуюць, што каманды ўсё ж няма. І яны лічаць, што мы перашкодзілі гэтаму. Таму я каго толькі ведаю з беларусаў, я заўсёды кажу, што мы тут ні пры чым, бо, скажем так, калі б кіраўніцтва выконвала свае абавязкі, на мой погляд, перад гульцамі не было б ніякіх праблем, вось і ўсё. А тое, што нам прапанавалі заняць месца Крумкачоў, я не ведаю, знайдзіце мне хоць адну каманду, якая мела бы магчымасць і адмовілася ад гэтага.